Давайте адразу паставім усе кропкі над «і». Галоўны закон краіны, Канстытуцыя, замацоўвае за намі права на годную працу. Кропка. А ніякая абавязалаўшчыны, толькі права. То бок хачу працую, не хачу не працую. Між тым улады, якія распачалі паляванне на дармаедаў, таксама спасылаюцца менавіта на Канстытуцыю, якая гаворыць і пра тое, што кожны павінен плаціць падаткі. Зрэшты, не плаціць падаткаў у нашай краіне і не атрымалася. Яны ўваходзяць у кошт абсалютна ўсіх прадуктаў ды паслугаў, якімі карыстаюцца як працаўнікі, гэтак і беспрацоўныя. Хлеб, бензін, цырульня і гэтак далей. Ці бізун, ці турма, ці грашовы пабор, усялякі прымус да працы ў нашай краіне забаронены. Калі ў кагосьці дастаткова грошай, каб не мець патрэбу ў заробку, альбо забяспечыць магчымасць, да прыкладу жонцы, займацца толькі дзецьмі ці хатняй гаспадаркай, гэта яго асабістае права. Зрэшты, руку на сэрца, корпацца ва ўласным гародзе часам бывае куды больш выгодна, чым за жабрацкія капейчыны чарнець ад працы ў якім-небудзь калгасе. У гэтым выпадку падатак, афіцыйна налічаны за дармаедства, насамрэч з'яўляецца падаткам на пражыванне ў нашай краіне. Працуеш ці не, а падаткі дзяржаве дай. А дзе тыя грошы ўзяць насамрэч беспрацоўнаму? Скрасці, тады турма. Пазычыць у суседа, ну заплаці тады яшчэ падатак і на пазыку. Давайте зноўку вернемся да галоўнага закону краіны. Права на годную працу, замацаванае ў Канстытуцыі, абавязаная забяспечыць грамадзянам менавіта дзяржава. Тыя самыя чыноўнікі, якія спачатку давялі народ да жабрацтва, а затым яшчэ і дармаедамі людзей абзываць пачалі. Калі ж права на годную працу не забяспечанае, самы час узгадаць, хто ж насамрэч з'яўляецца ў нашай краіне дармаедам, а менавіта хто дарэмна есць наш народны хлеб, не спраўляючыся з уласнымі абавязальніцтвамі. Зрэшты, калі ж мы церпім на ўласнай шыі гэтых нахабнікаў, можа ў гэтым і ёсць сапраўдны сэнс падатку на дармаедства, які мы сплочваем усёй краінаю.